Вітаю вас на календары нядзелі 8 мая. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Глядзіце сёння ў праграме «7 дзён». Святочныя прыёмы, прымеркаваныя да Дня перамогі, прайшлі ў абласным і гарадскім выканаўчых камітэтах для ветэранаў і ўдзельнікаў Вялікай Адчыннай вайны, блакаднікаў і былых малалетніх вязняў. Красавіцкія дажджы значна замарудзілі тэмпы пасяўной. На Віцебшчыне засеяна толькі 60% запланаваных пад яравыя плошчаў. Прафесійнае свята адзначылі на гэтым тыдні журналісты, рэдактары і друкары. Дзень друку і дзень работнікаў радыё і тэлебачання. Лепшыя майстры слова і мікрафона атрымалі спецыяльныя прэміі. Сёння дзень дзяржаўнага герба і сцяга Рэспублікі Беларусь. Гэта галоўныя палітычныя сімвалы любой краіны і служаць яны адной мэце – яднанню і згуртаванню народа. Герб, сцяг і гімн перадаюць нацыянальны дух і годнасць беларусаў, падкрэсліваюць багатую культуру і нашу гісторыю. У гэтым годзе дзень дзяржаўнага герба і сцяга адзначаецца напярэдадні Дня перамогі. І гэта славутая старонка гісторыі таксама на нашым сцягу, у яго чырвоным колеры. За нашу незалежнасць, за мір і сонечны май ваявалі нашы дзяды і прадзеды. Прыём ветэранаў Вялікай Адчыннай вайны на гэтым тыдні наладзілі ў аблвыканкаме. Па традыцыі напярэдадні свята перамогі за святочны стол запрасілі ўдзельнікаў баявых дзеянняў, партызан і працаўнікоў тылу. Слёзы радасці і шчасця перапаўнялі іх сэрцы ад таго, што змаглі сабрацца разам, пагаварыць і адзначыць сваё самае галоўнае свята. Хвілінай маўчання прысутныя ўшанавалі памяць тых, хто не вярнуўся з вайны, хто пайшоў з жыцця ўжо ў мірны час. На жаль, усё менш становіцца сведкаў тых падзей. Сярод пачэсных гасцей тыя, каму давялося стаць на абарону айчыны зусім у юным узросце, каваць перамогу за завадскім станком. Явлёзно же в Мордовию нас. Оттуда меня с 9 класса забрали в сентябре месяце 43-го года автоматчиком. Вот. Был, ну, в общем, а потом огнеметчиком был, огнемет у меня. Это самое оружие мое было. Всю войну работал и не по 8 часов, а по 12 часов. И был военный завод наш, продукты выпускали для фронта. И я, конечно, все, что мог, делал. Никогда, я и сейчас не считаюсь твоим временем, болезнями. Всегда в пределе, всегда. А в то время был большой активистом. Спасибо от нас, от детей послевоенного поколения. Спасибо от наших детей, от наших внуков и правнуков. Вы это заслужили. Вы у нас герои. Вы пример стойкости и мужества. Вы живая легенда. Вас осталось, к сожалению, очень мало. Но вы те люди, на которых сегодня формируется сознание нашей молодежи. Может быть, вы себе и не отдаете отчет, действительно, но пока вы живы, в стране будет мир. Для многіх такая сустрэча ўпершыню. Не так часта ім даводзіцца бачыць адзін аднаго у сілу свайго ўжо даволі сталага ўзросту. Ім заўсёды ёсць пра што пагаварыць, падзяліцца ўспамінамі. Удзельнікі Вялікай Адчыннай вайны, тыя, хто перажыў блакаду Ленінграда, працаўнікі тылу, былыя малалетнія вязні канцлагераў, актывісты ветэранскага руху, сталі ганаровымі гасцямі на святочным прыёме, прымеркаваным да гадавіны Вялікай перамогі ў Віцебскім гарадскім выканаўчым камітэце. Старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін падзякаваў усім за мужнасць, за тое, што выстаялі і актыўна ўключыліся ў аднаўленне краіны пасля вайны. 71 год. Наш народ не знает, что такое война. Вернее, мы знаем, но, слава Богу, мы знаем понаслышке. А вы те люди, которые прошли через вот это горнило страха, через вот это вот пекло, выжили, выстояли, победили. И благодаря этой вашей победе мы сегодня же, как я сказал, не знаем, что такое война.
живем под мирным голубым небом. Огромное спасибо вам, дорогие ветераны, за этот мир на земле. И для меня эта победа такая же радостная. Я ушел на фронт в 17 лет, добровольно. И не жалею, а радуюсь, что и моя, хоть маленькая частица, есть в том, чтобы быстрее окончилась война. День, который приближаем как могли. Все ждали этого дня, как в жизни своей. Не было бы победы, не было бы нам встречи сегодняшней. Віктор Ніколайкін яшчэ раз падзякаваў ветэранам і запэўніў, што іх подзвіг будзе служыць прыкладам для будучых пакаленняў. Віншаванне са святам перамогі, цёплыя і шчырыя словы падзякі ў адрас ветэранаў гучаць паўсюдна. Без увагі не застаюцца і тыя, хто па волі лёсу аказаўся без родных. У віцебскі інтэрнат для інвалідаў і састарэлых завіталі супрацоўнікі мытні і іх падшэфныя, выхаванцы Вялікалятчанскага дзіцячага дома. Яны падрыхтавалі святочную праграму для ўдзельнікаў вайны. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Не могли не завітаць у гости до ветеранов интерната супрацоўнікі витебской мытни, як-ніяк суседи, и пришли не с пустыми руками. Мы решили с коллективом, нашим творческим коллективом, поздравить их, небольшой концерт устроить, подарить небольшие подарки ветеранам, чтобы как-то обозначить нашу благодарность за то, что они сделали для нашего поколения. Для былых фронтовиков кожная подобная сустрэча заўсёды свята, а калі ў гости приходят люди ў форме, прыемна удвая. Адразу узгадваецца маладосць, той байцоўскі дух, які аб'ядноўваў іх у гады военнага лихалецця. А тут яшчэ добрый настрой задавали выхаванцы дзіцячага дома. Специально подрыхтовали нумары для концертной программы. Мы приехали с 2 номерами, очень красивыми, они очень такие энергичные, зажигательные. Подарить им настроение хорошее, чтобы у них все было хорошо. И спасибо им большое. У интернате проживают 20 ветеранов войны. Не все смогли присутнічаць у зале, але без віншавання і падарункаў ніхто не застаўся. Не забываюць паважаных людей и навучэнцы школ, а ў гэтыя дні яны частыя гости. Мы целым классом раскрашивали ее, написали 9 мая, потому что это очень важен. Этот праздник для нас. Цветы хочем им подарить и очень любим их. Такое отношение – это наилучшее лечение для нас, стариков. Мы в это время ощущаем, что наш подвиг не забыт, что наши дела и сегодня являются примером для нашего молодого поколения. Увага и клопат, любую павагу. Вот что потребно гэтым людям. Главное, что молодшее поколение добра разумее гэта и не забывая паважаных ветеранов. Инна Кириенкова, Александр Петровецкий, Новины Витебск. У страі заўсёды ў памяці навечна. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» да свята перамогі і Дня незалежнасці запускае новы тэлевізійны праект «Нашчадкі перамогі». Віцебскія школьнікі раскажуць пра баявыя подзвігі сваіх прадзедаў. Наш корэспандэнт Юлія Устінова пра памяць і гонар. Свята перамогі – гэта мужнасць і сіла, гэта любоў да радзімы. У такія сонечныя майскія дні мы з павагай успамінаем тых, дзякуючы каму сады квітнеюць на мірнай зямлі. Эстафету памяці пра вялікую перамогу падхапілі дзеці, унукі, праўнукі пераможцаў. Мы памятаем, мы ганарымся. Сёння праўнукі салдат Вялікай Айчыны ўспамінаюць сваіх гераічных продкаў. Напярэдадні святкавання Дня перамогі ў краіне стартавала ваенна-патрыятычная акцыя «У страі заўсёды, у памяці навечна». Школьнікам прапанавалі знайсці фота деда ці прадзеда, даведацца і расказаць пра яго фронтовый лёс. Мой прадедушка Терехов Александр Фомич до войны работал в Росунской школе учителем географии. В начале войны он пошел в партизанский отряд «За Родину». Он и другие партизаны подорвали десятки немецких эшелонов. Но в операции «Рельсовая война» под Полоцком моего прадедушку ранили, взяли в плен и отвезли в концлагерь Бухенвальд. После освобождения концлагеря частями Красной Армии он продолжил сражаться и с боями дошел до Берлина.
Гісторыю перапісаць нельга. Такія урокі мужнасці і міру захаваюць памяць пра вайну і выхаваюць павагу да гераічнага мінулага беларускага народа. В доме, в семейных альбомах сохранились фотографии тех военных лет, материалы подбирались и в архивных документах, где открытые архивы, и в домашних архивах поискали, и материала очень много. Патрыятычную акцыю ў страі заўсёды ў памяці навечна падтрымалі вучні ўсіх школ і гімназій абласнога цэнтра. А тэлеканал «Віцебск» рыхтуе цыкл відэасюжэтаў, у якіх хлопчыкі і дзяўчынкі раскажуць пра сваіх прадзедаў, іх ваенны шлях, подзвігі і ўзнагароды. В моем поколении для нас это были бабушки и дедушки, которые, конечно же, были героями, мы знали об этом. Но для нас они были обыкновенными людьми в первую очередь. А для вот этих вот деток это герои. Это настоящие герои, вот такая вот романтика героизма. И вместе с тем дети говорят: я счастлив, что во мне течет частичка этой крови. То есть для них это герои, но герои родные. Мой прадедушка награжден орденом Красной Звезды, а за активную деятельность в партизанском отряде он награжден медалью Жукова. У пажаўцелых лістах з фронту, у бляклых фотаздымках, чорна-белых архіўных відэастужках жыве гістарычная памяць, якая аб'ядноўвае пакаленні. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, тэлерадыёкампанія «Віцебск». Инновации, инвестиции, перспективы. 5-й Международный экономический форум. 12-13 мая в Витебске. Генеральный информационный партнер – телерадиокомпания «Витебск». Инновационный бизнес, инвестирование ў будучае. Международный форум инновации, инвестиции, перспективы сёлета ў 5-й раз збярэ ў Віцебску прадстаўнікоў дыпламатычных місій, улады і дзелавых колаў краін блізкага і далёкага замежжа. На пляцоўцы лядовага палацу спорту 12-13 мая будуць ладзіць свае экспазіцыі рэгіёны Віцебскай вобласці, якія зацікаўлены ў прыцягненні інвестыцый. Яны прадэманструюць гасцям форуму свой інавацыйны патэнцыял, апошнія дасягненні ў сферы высокіх тэхналогій, абсталявання і матэрыялаў, будаўнічай і харчовай індустрыі, лёгкай прамысловасці. Таксама будуць шырока прадстаўлены моладзева-студэнцкія інавацыйныя бізнес-праекты. Падчас форуму будуць працаваць выставы, канферэнцыі, круглыя сталы, контактна-кооперацыйная биржа. Упор делаем на показе тех возможностей, того достижения, которое у нас есть сегодня. Показ предприятий с иностранными инвестициями, показ предприятий с частным бизнесом, свободной экономической перспективы развития в свободной экономической зоне. Это будут выезды на предприятия. По практике работы уже в этом направлении это очень важно. Показать, рассказать и удивить инвесторов, в том числе отечественных и особенно иностранных, что у нас и законодательная база создана, да, и мы открыты для развития, для сотрудничества. Делегации бизнесменов с 25 краін подтвердили свой удел у Витебском форуме. Широкое представительство дипломатичных колов з 11 краін свету. Великий интерес выказали и деловые колы из разных регионов Российской Федерации. Сярод удзельнікаў эканамічнага форуму верхнеадзінскі масла-сыр-завод, італьянскі пармезан, галандскі Эмент Алер, швейцарскі Маас Дамер. Выпуск аналагаў гэтых элітных гатункаў сыру наладзілі на заводзе. Карысны малочны прадукт тут вараць без малога 100 гадоў. І калі ўсё пачыналася з разрозненых масларобчых цэхаў, то сёння гэта сучаснае прадпрыемства, прадукцыя якога адной з першых у Беларусі атрымала ветэрынарны экспартны нумар для продажу на рынку Еўрасаюза. Тэхналогія прыгатавання малочных прадуктаў на прадпрыемстве зрабіла такі крок наперад, што сёння ў рукі сырароба прадукт трапляе на самай апошняй стадыі дэгустацыі. На верхнеадзінскім прадпрыемстве чалавечы фактор выключаны з працэсу прыгатавання сыра. Усе этапы кантралюе тэхніка. Ассортиментный перечень, в частности сыров, на нашем предприятии составляет 18 видов. Если взять еще подвиды, то цифра достигает до 40. Основные приоритеты на элитные
сыры. У гэтых цехах штодзень перапрацоўваецца 180 тонн малака. Тут няма адходаў. Грошы зарабляюць нават на тым, ад чаго раней пазбаўляліся. На сыровіцы, якая застаецца пасля варкі сыроў. З яе навучыліся рабіць інавацыйны прадукт – сухую дэмінералізаваную сыроватку. Яна незаменна ў вытворчасці дзіцячага харчавання, у касметалогіі і харчовай прамысловасці. Вытрымаць канкурэнцыю на рынку дазваляе і пастаянная работа над знижением затрат. На предприятии разработан и последовательно внедряется план снижения себестоимости на 25%, при том условии, что вроде бы как все ресурсы исчерпаны, на сегодняшний день есть ресурсы, с которыми нужно работать. Это и вспомогательные компоненты, это и оптимизация транспортных расходов. 80% вытворчасці малочкі ідзе на экспорт, основной рынок Российская Федерация. Работа по диверсификации продажу добавила у список споживцов Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Китай. Такі падыход да вядзення бізнесу абязброіў бы скептыку, адзначыў старшыня Белтэлерадыёкампаніі Геннадзь Давыцка. Кіраўнік галоўнага медыахолдынгу Украіны азнаёміўся з усімі этапамі прыгатавання сыроў і сустрэўся з калектывам прадпрыемства. Я очень воодушевлен тем фактом, что не хватает им мощностей для переработки молока. Они со 180, по-моему, до 230 тонн хотят перерабатывать. То есть вот такие вот амбиции, они, наверное, основаны на прагматизме. Они знают, куда они будут продавать, что будут продавать. А что касается вообще вот так называемых бизнес-скептиков, я бы сделал такие группы экскурсионные и водил бы их по подобным предприятиям, чтобы они видели, что несмотря ни на какие условия, при наличии знаний, при наличии таланта руководителя можно все делать. Падчас сустрэчы Геннадзь Давыцка гаварыў пра задачы сучаснага тэлебачання, кантэнце каналаў, якія складаюць сям'ю БТ. Заводчане ж адзначылі, што рэгіянальны тэлеканал «Беларусь-4 Віцебск», які толькі нядаўна выйшаў у эфір, ужо заваяваў свайго гледача. Віктор Праліч, Ольга Маслоўская, Александр Петравецкі, навіны Верхнядзвінск. Аукцыён на права арэнды месцаў пад сезонныя атракцыёны ўпершыню адбыўся ў Віцебску. Яго правёў гарадскі выканаўчы камітэт. Ён жа вызначыў 8 асноўных пляцовак для размяшчэння забаўляльных аб'ектаў, пераважна ў цэнтральных мікрараёнах і месцах масавага адпачынку. Якія умовы ўлады прапануюць арандатарам і якія лоты на аукцыёне карысталіся найбольшай папулярнасцю у наступным матэрыяле нашай праграмы. Для ўдзелу ў аукцыёне зарэгістраваліся 27 суб'ектаў гаспадарання. Яны змагаюцца за права арэнды месцаў пад сезонныя атракцыёны, каруселі, батуты, пнеўматычныя ціры, 3D-кінотэатры, пункты пракату. Усяго на таргі выставілі 64 лоты, участкі плошчай ад 2 до 100 квадратных метраў. У парку на плошчы Перамогі, на набярэжнай ракі Віцьба, каля лядовага палацу і яшчэ на некалькіх пляцоўках у Віцебску. У першыя хвіліны аукцыёну падалося, што індывідуальныя прадпрымальнікі даўно падзялілі паміж сабой тэрыторыю. Лоты прадаваліся хутка, ніякай інтрыгі не было. Ажыўленне наступіла, калі на таргі выставілі права арэнды участка пад пункт пракату спорт-інвентару на набярэжнай ракі Віцьба. Удзельнікаў тут было адразу трое, і ад пачатковай цаны ў 300 000 кошт вырас да 11 мільёнаў рублёў. Продано. Такім спосабам гарадскія ўлады вырашылі ўпарадкаваць работу аб'ектаў дробнага гандлю, грамадскага харчавання і атракцыёнаў. Зусім нядаўна на таргах прадалі права арэнды некалькіх дзесяткаў месцаў пад размяшчэнне палатак і летніх кафе. Усяго ў Віцебску іх вызначылі звыш сотні. Прошло в этом году уже 2 аукциона. Было продано более 60 объектов по размещению палаток для торговли попкорном, сладкой ватой, сувениров, по размещению автомагазинов, палаток по торговле овощами и фруктами. 20 числа было продано 2 объекта по размещению летнего сезонного кафе. Вулічныя кафе і атракцыёны бізнес-сезонны. Тэрмін арэнды абмежаваны з 1 мая до 31 кастрычніка. Арандатары павінны выконваць санітарныя нормы і правілы, а ўладальнікі каруселяў яшчэ і дакументальна пацвердзіць бяспечнасць свайго абсталявання. Установлены і рэжым работы атракцыёнаў да 23 гадзін. Пры гэтым о 9 гадзіне вечара наступіць час цішыні, і каруселі будуць працаваць без музычнага суправаджэння, каб жыхары бліжэйшых дамоў не скардзіліся на шум. Усе атрыманыя на аукцыёнах грошы паступяць у гарадскі бюджэт. Па выніках 2 папярэдніх таргоў ён папоўніўся больш чым на 200 мільёнаў рублёў. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.
Аграрыі Віцебскай вобласці пераадолелі 60% рубеж у сяўбе збожжавых і зернебабовых культур. Але тэмпы пасяўной, асабліва ў заходніх раёнах вобласці, пакуль невысокія. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарстнёў выехаў на палеткі, каб на месцы ацаніць сітуацыю. З Пастаўскага раёна нашы карэспандэнты. Першай кропкай на карце маршрута Мікалая Шарстнёва ў рэгіён стаў пастаўскі мэблевы цэнтр. Яго асноўная спецыялізацыя – выпуск міжпакаёвых дзвярэй аб'ёмам парадку 15 000 штук у месяц. На іх вытворчасці задзейнічана 700 чалавек. На прадпрыемстве пастаянна вядзецца мадэрнізацыя, што дазваляе разнастаіць асартымент, павысіць якасць і пашыраць рынкі збыту. Чарговым этапам развіцця прадпрыемства стане выпуск паркетнай дошкі. Будынак новага цэха ўжо ўзведзены. Засталося наладзіць станкі і ўключыць у працу. По масштабам равного, наверное, в Европе ничего сегодня нет. Экспортируя продукцию в более чем 20 стран мира, закрывая внутренний рынок, имея такое качество и невиданную себестоимость продукции минимальную. То есть мы можем сопоставить сегодня аналогичную продукцию по себестоимости с другими предприятиями. Она практически наполовину дешевле. Пасля гэтага старшыня аблвыканкама Мікалай Шарстнёў наведаў гаспадаркі Хацілы Агра і Новасёлкі Лучай, дзе азнаёміўся з ходам пасяўных работ. Гэтай вясной з-за няпростых умоў надвор'я аграрыі заходніх рэгіёнаў Віцебшчыны прыкметна адсталі ад астатніх рэгіёнаў Беларусі па тэмпах яравой сяўбы. З-за праліўных дажджоў зямля стала празмерна вільготнай, тэхніка буксуе. Асобныя палі апрацоўваюцца часткамі. На 5 мая яравыя культуры былі пасеяны толькі на 4-й частцы ад запланаваных площадей. Мы понимаем в каждом районе, что делать, как делать, для того, чтобы абсолютно в кратчайшие сроки завершить сев. Если есть техника, если есть кадры, допустим, как в Пастаўском районе, сегодня нужно работать, безусловно, круглосуточно. Ночная обработка почвы, ночной посев, кадры есть. Сутки мы работаем в поле. У выніку на Пастаўшчыне каласальны аб'ём работ прападае на май. Больш за 400 трактароў у поўнай баявой гатоўнасці. З палівам праблем няма. Таму пры спрыяльных умовах надвор'я збожжавыя, зернебабовыя, рапс і лён на працягу 2 тыдняў будуць высеяны. В отличие от многих других регионов, здесь сложилось впечатление, здесь работает команда. Поэтому все проблемы, которые создаются в настоящее время в связи с погодными условиями, они все будут преодолимы. Пока ничего критического не происходит. Это очередное испытание, с которым пастаўскія кадры, я уверен, справятся на 100%. Кіраўнік вобласці Мікалай Шарстнёў наведаў таксама Міёрскія, Шаркаўшынскія раёны. У бліжэйшых планах іншыя рэгіёны. Сергей Мисурагин, навіны, Пастаўскі раён. У некаторых раёнах аграрыі вымушаны былі спыніць палявыя работы. На Шаркаўшчыне, да прыкладу, за 3-ю дэкаду красавіка выпала больш за 2 месячныя нормы ападкаў. У 2 гаспадарках на пачатак мая яшчэ не прыступалі да пасяўной. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава аб'ехала палеткі паўночна-заходніх рэгіёнаў і на свае вочы ўбачыла зону рызыкоўнага земляробства. Гэта ўпершыню, калі заканчваецца красавік, а работа на палетках стаіць. З горыччу заўважае кіраўнік гаспадаркі даватарскі Сергей Струй. Здавалася б, і тэхніка гатова, і рэсурсы ёсць, і запасы паліва і мінеральных тукаў. Гаворыць, неабходна як мінімум 5 пагодлівых дзён, каб можна было выехаць у поле. Готовы мы уже даже опять возобновить свои старые подвиги, то есть сутками семена есть подготовленное. Даже будем это практиковать обязательно, чтобы догнать, то есть то, что упустили. А працаваць давядзецца ўдвая больш. У раёне адзначаецца высокая гібель азімага рапсу, які неабходна перасяваць. Ды і з другой падкормкай азімых збожжавых таксама патрэбна паспяшаць. Азимы очень оттоплены, азимы стоят сейчас уже пожелтели на полях. Сложная обстановка, хотя зимовки они вышли неплохие, озимы, то, что посеяно было. Ну и плюс к тому, что мы уходим со сроками яровых, зерновых. Мы очень много сеем яровой пшеницы. А яровую пшеницу, если мы будем сеять после 9 мая, то, конечно, урожая того не получим. Тэрміны пасяўной сыходзяць, а ў гаспадарцы Васюкі яшчэ і не распачыналі работы. Глеба ў раёне значна пераўвільготнена. У асноўным гэта цяжкія сярэднія суглінкі, што яшчэ больш ускладняе сітуацыю. Перш чым выгнаць у поле пасяўны агрэгат, трэба яшчэ тройчы праехаць дыскатарам. Было всякого, но такого, как в этом году, что посевная нужно, чтобы она шла, уже заканчивали, а никак начать не можем. Это редко, но бывает.
Всякое бывало, и самолетом сеяли даже. Топливо есть, все есть. Только работать. Но пока нельзя. Нам еще 10 тысяч зерновых сеять. Даже так, если максимально мы по 1000 в день районам сеяли, то это нам надо 10 дней хорошей погоды, чтобы нам посеять зерновую группу. Плюс уже кукуруза, уже наступают сроки сева кукурузы, посадки картофеля. Рапс еще не посеян весь, тем более, что у нас 1500 рапса погибло озима по району. Весь практически сохранилось только 120 гектар рапса озима. Не лепшым чынам выглядае сітуацыя ў памежных раёнах. На Міёршчыне, да прыкладу, таксама кідаюцца ў вочы залітыя вадой палеткі. Работы спынены. Рэдка дзе можна ўбачыць працуючую тэхніку. Мы вынуждены были остановить сев, по большому счету, для того, чтобы не нарушать технологию и не переделывать работу, что непозволительно в наше время. Ситуация не безнадежная, чувства паники нет. Вот этим вызовам природы мы противопоставляем организованность, мониторим ситуацию. Супакойвае адно. Веснавыя дажджы не восеньскія. Сонца свеціць ярчэй, а значыць сітуацыя мяняецца штодзень. Аграрыям в области застаецца толькі спадзявацца на міласць нябеснай канцылярыі. Інна Кіріенкова, Леонид Табола. Навіны Шаркаўшчынскі, Міёрскі раёны. За першы квартал бягучага года ў Віцебскай вобласці пабудавана каля 1350 новых кватэр. Уведзена ў эксплуатацыю больш за 100 тысяч квадратных метраў жылля. З іх крыху больш за трэць, а гэта 37 тысяч квадратных метраў для грамадзян, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Прычым каля паловы ўзведзена пры дапамозе дзяржаўнай падтрымкі. У сельскіх населеных пунктах пабудавана звыш 15 тысяч квадратных метраў жылля, што складае 15% ад агульнага аб'ёму. У Віцебску каля сотні сем'яў, который год не могуць справіць наваселле з-за адсутнасці неабходных камунікацый у раёне індывідуальнай жылой забудовы. Участкі ў Тулаве выдзялялі тым, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Сёння многія завяршылі будаваць дамы і гатовыя засяліцца, аднак незавершаная інжынерная інфраструктура не дазваляе гэтага зрабіць. Калі ў катэджны пасёлак прыйдзе цывілізацыя і якія аргументы знаходзяць чыноўнікі, высвятляла наша здымачная група. Маці дваіх дзяцей Інна Падаляка пакуль толькі марыць пра пераезд з арандаванай аднапакаёвай кватэры ва ўласны дом. 130 квадратаў, 2 паверхі і паасобным пакоі ў сына і дачкі. Тым часам на падаконніку сумуе рассада. На участку ў 10 сотак для яе пакуль няма месца, ідзе будоўля. Муж Інны загінуў некалькі гадоў таму, і цяпер усё будаўніцтва на яе жаночых плячах. Спачатку засмучвалася, што не далі крэдыт, а цяпер, калі пераезд зацягваецца на невядомы тэрмін, нават рада, што не прыходзіцца з одной зарплаты еще и платить процент банку. У нас проблема то, что у нас нет коммуникаций, подведенных к дому, то есть у нас нет канализации. А если у нас нет канализации, мы не можем подвести воду к дому. Нет воды у нас, значит, мы не можем без канализации и без воды сдать дом в эксплуатацию. Электричество то же самое. У нас пока подведено только как на стройплощадку, потому что дом не сдат опять же в эксплуатацию. Поэтому из электричества приходится платить в двойном тарифе. За лето Інна плануе часткова завяршыць унутраную аддзелку і хацела б адсвяткаваць наваселле, аднак без падключаных сістэм газа і водазабеспячэння і каналізацыі гэта нерэальна. На суседняй вуліцы сям'я Аўсейчык засялілася, афіцыйна не здаўшы дом у эксплуатацыю. На іх каштанавай вуліцы нават асфальт заканчваецца роўна пасярод дарогі, так і жывуць без прапіскі і ўсіх камунальных зручнасцяў. Туалет на улице, вода в бочках возим. Так, готовим мультиварка, плитка, по двойному тарифу за электричество платим. Ну, дом не сдать, пока не будут все коммуникации, нам сказали. Участкі тут выдзялялі 5 гадоў таму тым, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Многія бралі крэдыты на будаўніцтва, а цяпер марудзяць з пераездам. Да ўладаў без 5 хвілін мясцовыя жыхары звярталіся неаднаразова і масава, і індывідуальна. Спачатку ім абяцалі завяршыць усе работы, прадугледжаныя праектна-каштарыснай дакументацыяй, а потым аб'явілі, грошай на гэта няма і прапанавалі людзям альтэрнатыву. Каждый из нас должен оборудовать свое жилье местной канализацией. При уже построенной сети центральной канализации.
Естественно, что всех нас не устраивает такое решение этой проблемы. Мало того, что гэта дадатковыя затраты, дык жыхары баяцца, што ім прыйдзецца перарабіць усю праектную дакументацыю. Тым часам ва ўпраўленні капітальнага будаўніцтва Віцебска запэўніваюць, людзі дарэмна паднялі паніку. Уся неабходная інфраструктура ў Тулаве гатовая. У маі сюды ўрэшце прыйдзе вада, а мясцовая каналізацыя – гэта мера часовая, пакуль у бюджэце не з'явяцца грошы на подключение центральной. Что касается системы фекальной канализации, то в этом году нашей программой и выделенного финансирования недостаточно, чтобы завершить эти сети канализации, потому что в их состав входит устройство канализационных насосных станций, дорогостоящих станций, порядка, наверное, 2,5–4 миллиардов эти станции стоят. При наличии достаточного объема финансирования будем продолжать самозавершать этот объект с выполнением асфальтобетонных работ по улицам Каштановой, Малиновой, там кусочек не закончен, и местных проездов улицы Казимира Малевича. Акрамя таго, нас запэўнілі, што здаць катэджы ў эксплуатацыю можна і без падключанай каналізацыі. Дамоўленасць аб гэтым у якасці выключэння з правілаў ёсць з райвыканкамам Кастрычніцкага раёна Віцебска. Усе пытанні будуць вырашаць індывідуальна, і ў самы бліжэйшы час тулаўцы змогуць спраўляць наваселле. Вольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, навіны, Віцебск. А мы працягваем выпуск. Глядзіце далей у праграме «7 дзён». Рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне пачалася ў Беларусі. У вобласці вызначаны 4 пункты прыёму заяў. 2 ў Віцебску, па адным у Оршы і Наваполацку. Неафіцыйны старт урбаністычнаму форуму «Прастора» дадзены ў Віцебску. Тэрыторыя тэлерадыёкампаніі «Віцебск» ператварылася ў арт-прастору. У Наваполацку дзейнічае конны клуб для людзей залатога ўзросту. Іпатэрапія не толькі ўмацоўвае здароўе, а і дадае аптымізму. Максімальна сканцэнтраваць рэсурсы на павышэнні якасці адукацыі і аптымізаваць сетку навучальных устаноў. Пра гэта ішла гаворка на чарговай сесіі абласнога савета дэпутатаў. Якія змены чакаюць сістэму адукацыі рэгіёну, ведае наш карэспандэнт Юлія Устінова. За апошнія 10 гадоў колькасць вучняў у сельскіх школах Віцебскай вобласці скарацілася амаль удвая. Дэмаграфічная сітуацыя такая, што ў сістэме адукацыі неабходны змены. Недастаткова высокая колькасць дзяцей вымушае праводзіць рэструктурызацыю устаноў адукацыі. Зараз у рэгіёне існуюць школы, дзе менш за паўсотні вучняў, класы з пячным ацяпленнем. Часта адзін настаўнік выкладае некалькі прадметаў. Пра ўзровень якасці ведаў казаць не прыходзіцца. Выдаткоўваць бюджэтныя сродкі на такія малакамплектныя школы немэтазгодна. Для чего содержать малокомплектную школу и тратить бюджетные деньги, если перспективы нет? Нет достаточного количества дошкольников. Эти решения надо принимать уже сейчас. Ресурсы вырашана сканцэнтраваць на павышэнні эфектыўнасці адукацыі. Дзяцей з закрытых і рэарганізаваных школ будуць падвозіць у суседнія установы адукацыі, якія адпавядаюць сучасным патрабаванням. Не застануцца без працы і педагогі. Дарэчы, зараз заработная плата настаўнікаў в области на другім месцы пасля сталіцы, а вось забеспячэнне якасці ведаў толькі на 5-м месцы ў краіне. Мы предполагаем 4 основных направления. Это повышение качества образования, оптимизацию сети учреждений образования, совершенствование системы управления образованием и улучшение условий функционирования и обеспеченности учреждений образования. Працягнецца эксперымент па нарматыўнаму фінансаванню ў сферы адукацыі. Такая сістэма матывуе да рацыянальнага выкарыстання сродкаў і павышае фінансавую самастойнасць устаноў адукацыі. Финансы, которые в результате реформы высвободятся, конечно, нужно при всех проблемах, я обращаюсь к председателю исполкома, не оттяпать на другие направления. Вот если мы выдержим год-два, мы за 2 года практически сделаем действительно в образовании революцию. Рэструктурызацыя школьнай сеткі плануецца з улікам меркавання ў райвыканкамаў. Для каго сёлета празвініць апошні званок, лёс кожнай асобнай школы, яе вучняў і педагогаў будзе вырашацца індывідуальна. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Тым часам у Беларусі пачалася рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне. У вобласці адкрыліся 4 пункты правядзення іспытаў. 2 у абласным цэнтры, у Наваполацку і Оршы. Толькі ў першы дзень у Віцебскім тэхналагічным універсітэце зарэгістраваліся 40 абітурыентаў і атрымалі пропускі на здачу тэстаў. Што сёлета змянілася ў працэдуры рэгістрацыі, пацікавілася наш карэспандэнт Інна Кірыенкава.
Віцебскі тэхналагічны універсітэт некалькі год запар з'яўляецца рэгіянальным цэнтрам па правядзенні цэнтралізаванага тэсціравання. Афармленне дакументаў, кансультацыі і выдача пропускаў абітурыентам за лічаныя хвіліны. Цэнтр інфармацыйных тэхналогій на сувязі з аператарам камп'ютарнага класа. Сістэма працуе без збояў. Памылкі недапушчальны. Зарэгістравацца і атрымаць пропуск на здачу тэстаў можна толькі пры прад'яўленні пашпарта. Николай Александрович, желаю вам хорошо сдать тестирование и поступить в университет. Держите ваши пропуска. Абитуриент может выбрать максимум 3 предмета. Один язык по выбору, русский или белорусский, плюс 2 профильных предмета. Ну и некоторые сдают один тест. Это если они хотят продолжить обучение на сокращенной форме обучения по уже выбранной специальности в колледже. Жадаючых зарэгістравацца ўжо ў першыя дні аказалася нямала. Сярод іх не толькі выпускнікі віцебскіх школ. Я сегодня уже получила пропуск. Все, сходила, оплатила, буду сдавать биологию, русский язык. Это те предметы, которые нужны для моей будущей профессии. Буду поступать в медицинский колледж. Попробовать хочу себя. Может, получится поступить. Каб прайсці гэтую працэдуру, сёлета абітурыентам давядзецца двойчы наведацца ў пункт рэгістрацыі. Бадай гэта адзінае новаўвядзенне, з якім сутыкнуліся ўдзельнікі цэнтралізаванага тэсціравання. Первый раз они являются, предъявляют документ, заполняют анкету, проверяют ее, подписывают, и им дается памятка. В этой памятке указывается личный номер плательщика, по которому необходимо в банковских учреждениях только через систему ЕРИП произвести оплату регистрационного взноса. Ну, размер ее остался, какой был утвержден, 0,1 базовой величины или 21 тысяча. И далее, после оплаты, необходимо опять вернуться в пункт регистрации и получить уже распечатанные пропуска. Именно в этом случае, при получении пропусков, регистрация завершается и считается полной. Это необходимо помнить. Зарэгістравацца на цэнтралізаванае тэсціраванне абітурыенты змогуць до 1 чэрвеня уключна. Пункты правядзення тэстаў будуць працаваць 2 суботы, 14 і 28 мая, а таксама ў нядзелю 22 мая з 9 до 18 гадзін. У будні дні тэрмін працы падоўжаны до 19 гадзін. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Першы ў Беларусі студэнцкі IT-атрад стварылі ў Віцебску. У складзе каманды 7 прадстаўнікоў вышэйшых і сярэднеспецыяльных навучальных устаноў абласнога цэнтра. Ідэя стварэння атрада стала адказам на пытанне, дзе знайсці кваліфікаваных і матываваных студэнтаў-айцішнікаў. Афіцыйна яны прыступілі да работы 2 мая. Проект создан для того, чтобы помогать уже начинающим предпринимателям, либо уже состоявшимся каким-то фирмам продвигать свои интересы в интернете. То есть мы делаем так, чтобы клиенты к ним шли, чтобы их сайт был красивый и функциональный. В чем заключается моя роль? Я буду менеджером проекта, то есть я буду координировать все действия команды, направлять их и отчитываться перед вышестоящим руководством. IT-отрасль сейчас быстро развивающая, быстро растущая, и есть дефицит кадров. Но дефицит кадров в каком плане? Не в том плане, что выпускается каждый год больше 2000 специалистов, а в том, их качество страдает. Вот. Я полагаю, что именно этот опыт позволит повысить качество выпускаемых студентов и, соответственно, более качественное трудоустройство. То есть они смогут трудоустроиться в действующей компании. Потому что мы видим их в работе, а это самое главное. Сёння ў вобласці працуе каля дзесятка атрадаў, у асноўным гэта медыцынскія. Усяго ж у рэгіёне ў 3-м працоўным семестры 2016-га праз Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі будзе працаўладкавана каля 10 000 хлопцаў і дзяўчат, больш чым у 300 арганізацый прыдзвіння. У нашу імправізаваную метэастудыю прыйшла Вікторыя Целябкова, і яна гатова распавесці пра надвор'е на наступныя 2 выхадныя і кароткі працоўны тыдзень. Вітаю вас, партнер добрага надвор'я газеты «Видбичи». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Видбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе.
На тэрыторыі вобласці усталявалася па-сапраўднаму вясенняе, нават амаль летняе надвор'е. Пачынаючы з панядзелка сярэдняя тэмпература паветра будзе складаць плюс 20, а ўжо ў выхадныя слупкі тэрмометраў пакажуць да плюс 23. Ад спякотнага сонейка пакуль нас будзе засцерагаць невялікая воблачнасць. У чацвер і суботу можна чакаць невялікага дажджу, нават з навальніцай. Так што май радуе нас цеплынёй. Дарэчы, Вольга, хачу павіншаваць цябе з прафесійным святам, днём работнікаў радыё і тэлебачання. Дзякуй, Віка, цябе таксама з нашым прафесійным святам. Да дня друку і дня работнікаў радыё і тэлебачання ў віцебскім аблвыканкаме ладзілася традыцыйная сустрэча з журналістамі. Лепшыя карэспандэнты атрымалі не толькі віншаванні, а і ўзнагароды. Прэмія Францыска Скарыны чакала пераможцаў абласнога конкурсу друкаваных СМІ, а прэмія «Віцязь» прадстаўнікоў электронных. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Гісторыя беларускага радыё пачалася ў 1925-м. На першы тэлеэфір айчынны глядач убачыў 1 студзеня 1956-га. Сёння ў Віцебскай вобласці вяшчаюць больш за 10 тэлеканалаў і радыёстанцый. Ганаровую нішу сярод іх займае новаполацкая кампанія «Вектор». Сёлета яна ўладальнік прэміі «Віцязь». Очень приятно, что обращают внимание на деятельность регионов, потому что, в принципе, я считаю, что кадры куются в регионах. Вот, это какая-то стартовая школа для того, чтобы журналисты, корреспонденты, телеоператоры, видеомонтажеры могли присутствовать на наших национальных телеканалах. Калектыў «Радыё Віцебск» стаў лепшым сярод электронных СМІ. Прэмію «Віцязь» яно атрымала ў намінацыі «Лепшая радыёкампанія вобласці». Яшчэ адзін трыумфатар конкурсу – «Полацкі веснік». Хутка выданне адзначыць круглы юбілей. За векавую гісторыю газеты ў мясцовай рэдакцыі вырасла не адно пакаленне таленавітых і крэатыўных. Адна з іх – Варвара Марозова. Сёлета яна заслужыла званне лепшага маладога журналіста рэгіянальных СМІ. По счастливому, опять же, стечению обстоятельств пришла в редакцию. Меня встретили с огромным доверием, которое я все эти годы стараюсь оправдывать. Чувствую поддержку, чувствую, как растят, ограняют, как какой-то камень, да? Вот. И, конечно, такое событие очень важное. Я считаю, что это свидетельство того, что наша газета, которой в следующем году стукнет 100 лет, остается вечно молодой. Уладальнік прэміі Францыска Скарыны сёлета газета «Дзвінская праўда». Прыемны дадатак да дыплома – грашовая прэмія. Без увагі не засталіся і тыя, хто асвятляў працу абласных службаў. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» стала лепшай па асвятленні прафсаюзнай тэматыкі. Успомнілі і пра інтэрнэт-СМІ. Сёння віцебскія сайты – прыклад для ўсёй краіны. В этом году на Международном форуме по телекоммуникациям и информационным технологиям ТИБА-2016 официальный сайт Витебского облсполкома был удостоен диплома первой степени и занял лидирующие позиции в своей номинации. Это еще раз свидетельствует о том, что в том числе и наши государственные электронные СМИ занимают достойное место на общем медиапространстве. З прафесійным святам віцебскіх журналістаў павіншаваў старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнцеў. Ён адзначыў высокі ўзровень работы працаўнікоў пяра и пожадаў не губляць натхнення. Ваша гражданская позиция, интеллект, объективность и порядочность определяют качество информационного продукта, который существенно влияет на общественное сознание. Отсюда вытекает и ваша главная задача, состоящая не в поиске сенсаций, а в том, чтобы докопаться до сути явлений, лежащие глубоко под поверхностью повседневной жизни, помочь читателям, зрителям, слушателям разобраться, что происходит в нашем мире. За сваю гісторыю віцебскія сродкі масавай інфармацыі прайшлі велізарны шлях і сталі неад'емнай часткай жыцця. Менавіта дзякуючы аператыўнасці журналістаў жыхары вобласці заўсёды знаходзяцца ў курсе падзей. Сёння супрацоўнікі СМІ прымаюць віншаванні, падзякі, усмешкі, апладысменты і зноў на працу. Артур Смалякоў, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Дзень друку вядзе сваю гісторыю ад першага выхаду ленінскай праўды ў 1912 годзе. Між тым беларускі друк мае значна глыбейшыя карані. Францыск Скарына выдаў у Празе сваю першую кнігу яшчэ на пачатку 16 стагоддзя. Але традыцыйна 5 мая ў нашай краіне прафесійнае свята ўсіх, хто звязаны з друкаваным і выдавецкім рамяством. Наш карэспандэнт Сергей Мисурагін наведаў рэдакцыю гарадской газеты «Віцбічы», якая сёлета адзначае 25-гадовы юбілей, і павіншаваў калег са святам.
Гэта унікальны экземпляр газеты «Відбічы», першы нумар. Ён убачыў свет 2 сакавіка 1991 года. Пажаўцелы, але вельмі дарагі сэрцу лісток трымае ў руках бяссменны на працягу чвэрці стагоддзя галоўны рэдактар «Відбічаў» Ніна Тулінова. Сёлета яна стала лаўрэатам прэміі Беларускага саюза журналістаў «Залатое пяро» ў намінацыі за значны ўклад у развіццё рэгіянальнай прэсы. І гэта толькі адна з соцень узнагарод, якіх удастоена рэдакцыя і журналісты. Між тым, сучасную, актуальную, аператыўную і рознабаковую газету робіць усяго 30 супрацоўнікаў. Роля кожнага вельмі важная, бо не атрымаецца газета без удалага фотаздымку ці пры памылцы набору тэксту. В основном опечатки, вот такое, там окончание правим, повторы. Стараемся улучшить стиль, читать что-нибудь интересное, конечно, при этом. Вот, житейские истории какие-нибудь или советы полезные, вот советы со всего света. Очень полезно, интересно, и то есть, ну, и правка идет заодно. Люди живые, они естественные, не замыкаются в себе, не стараются сделать красивое лицо на фотографии. А постановщик получается неестественно, потому что человека сначала разговорить надо, раскрепостить, как вот теперь меня, и тогда получается что-то хорошее. Зараз «Відбічы» выпісваюць ва ўсіх рэгіёнах вобласці. Тыраж больш за 35 тысяч экземпляраў. Рэдакцыя з'яўляецца ініцыятарам шматлікіх дабрачынных акцый, пералічвае грошы ў дзіцячыя дамы, дапамагае ветэранам Вялікай Айчыннай вайны. Сёлета «Відбічы» занялі і пачэснае месца на гарадской дошцы гонару. І гэта нягледзячы на тое, што апошнім часам калектыў газеты значна маладзіўся. Есть чему поучиться у людей, как же вот багаж наработанный там, несколькими уже многими годами, вот как-то выбрасывать на обочину нет, конечно. Слушаем, учимся. Еще многому чему есть поучиться у них. Трудолюбию, работоспособности, умению быстро, оперативно подготовить хороший текст. Вот это вот самое ценное, наверное, в нашей профессии. До юбилею выдания «Відбічы» объявили конкурс «Шашлушек». Зарафмованное послание у адрес редакции каждый день досылают десятки витеблян. Я в редакции бываю, даю объявление коллективу «Відбічі» и мои поздравления. Много лет читаем мы, дорогие «Відбічі». Кому пить, кому гулять, а мне «Відбічі» читать. Урачыстасці з нагоды святкавання юбілею «Відбічаў» пройдуць 27 мая. Сустрэча чытачоў з калектывам газеты адбудзецца ў летнім амфітэатры. Яго сцэнары арганізатары пакуль трымаюць у сакрэце. Сергей Мисурагин, Сергей Котов, навіны Віцебск. На гэтым тыдні вызначылі 2 уладальнікаў новых тэлевізараў ад тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Акцыя была прымеркаваная да Дня работнікаў радыё і тэлебачання. Каб паўдзельнічаць у розыгрышы, трэба было атрымаць спецыяльны стыкер з надпісам «Я гляджу тэлеканал Віцебск» альбо «Я слухаю радыё Віцебск». Потым наклеіць яго, сфотаграфавацца і размясціць здымак у сацыяльных сетках. Свае крэатыўныя здымкі даслалі больш за 100 віцеблян. Розыгрыш першага тэлевізара адбыўся 5 мая ў праграме «Вячэрні Віцебск». Другі знайшоў свайго ўладальніка 7 мая ў эфіры радыё Віцебск. Каля 300 спартсменаў сабраў у Віцебску абласны прафсаюзны лёгкаатлетычны крос, прымеркаваны да 71-й гадавіны перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Спаборніцтва аб'ядналі ветэранаў спорту, прафесійных атлетаў і навучэнцаў спартыўных школ. Як з карысцю правесці вольны час, атрымаць фізічную нагрузку, зарад бадзёрасці і станоўчыя эмоцыі у матэрыяле Сергея Мисурагина. Урачыстае адкрыццё спаборніцтваў, а ладзіліся яны толькі ў другі раз, прайшло на лёгкаатлетычных дарожках цэнтральнага спартыўнага комплексу. Тут сабраліся прадстаўнікі дзесятку відаў спорту, які развівае і культывуе абласны спартыўны клуб прафсаюзаў. Сёлета да іх далучыліся прафесійныя атлеты, іх трэнеры и наставники. Вместе с детьми участвуют ветераны, взрослые. И своим примером показывают, как надо участвовать и развивать спорт и физкультуру, и стремиться к здоровому образу жизни. Импровизованную дистанцию разгарнули на березе ракі Відзьба. Сонечны і па-сапраўднаму спякотны дзень спрыяў таму, каб юнакі і дзяўчаты маглі добра размяцца і падрыхтавацца да забегу. Іх зрабілі сімвалічнымі. Ветэранам спорту трэба было пераадолець паўкіламетра, а моладзі 1000 метров. Это очень полезно для здоровья, во-первых. Во-вторых, поскольку легкоатлетический кросс бегаем мы все, поэтому мы любим тоже бегать. Вольные борцы не такие уже, как думают остальные, что мы только можем бороться. А так, побегать мы тоже любим. Бег – это великое дело. Я считаю, что такое продвижение надо продвигать, и кросс, он необходим
для нации. Я думаю, что в первую очередь важно, что ребята все приняли участие в этих соревнованиях. А результат, для кого-то он важен, тот, кто к нему готовился, он его покажет. А для кого не важно, пробежит просто в свое удовольствие. Легкаатлетычны крос прайшоў хутка і дынамічна. Галоўным было выйсці на дыстанцыю і абавязкова фінішаваць. З гэтым заданнем справіліся ўсе удзельнікі спаборніцтваў. І дзень, праведзены на свежым паветры, не прайшоў дарма. Спартсмены пераключылі ўвагу са свайго асноўнага віду спорту на бег, атрымалі дозу адрэналіну ў барацьбе з сапернікамі і надоўга зарадзіліся станоўчымі эмоцыямі. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг. Навіны Витебск. Наш спартыўны корэспандэнт Сергей Мисурагин ужо ў студыі. Сергей, не ўзнікла жаданне далучыцца да кросу? Вольга, ты як у ваду глядзіш, у наступным годзе абавязкова пабягу. Няма сумненняў, гэта будзе відовішча. А зараз раскажы, калі ласка, пра самыя цікавыя старты наступнага майскага тыдня. Вольга, набірае абароты чэмпіянат Беларусі па футболе. Балельшчыкі будуць чакаць, каб Новополоцкі «Нафтан» атрымаў першую перамогу ў розыгрышы, а футбольны клуб «Віцебск» наблізіўся да тройкі лідараў. Таксама будзем сачыць за выступленнем баскетбольнага клуба «Рубон», які вядзе барацьбу за 7-8 месца ў чэмпіянаце. Спадзяюся, што балельшчыкаў не расчаруюць і выступленні мясцовых барцоў, тэквандыстаў і гімнастак. Але аб усім па парадку. 12 мая ў 7-м туры футбольнага чэмпіянату Беларусі Новополоцкі «Нафтан» дома згуляе са Слуцкам, а падапечных Сергея Ясінскага чакае выязное супрацьстаянне з Гарадзеяй. Клубы Віцебскай вобласці пакуль знаходзяцца на розных полюсах турнірнай табліцы. Пажадаем новопалачанам дабіцца першай вікторыі ў розыгрышы, а віцеблянам як мінімум не ўступіць на чужым полі. Гэта тычыцца і гандбольнай каманды «Ганна», якая 12 мая ў Брэсце згуляе з мясцовым Бярэсцем. Пакуль супрацьстаянні сапернікаў назіраецца нічыя. А першым стартам у Віцебску пасля працяглых выхадных 11 мая стане рэспубліканская спартакіяда па грэка-рымскай барацьбе сярод выхаванцаў ДЮСШ. Спаборніцтва прэмія арэна віцебскага ЦСКА. У гэтыя ж тэрміны ў спорткомплексе «Камсамолец» стартуе адкрытае першынство вобласці па водным пола памяці героя Савецкага Саюза Владимира Піменава. У ім выступіць каманда юнакоў 2002 года нараджэння з усіх рэгіёнаў краіны. І яшчэ адзін турнір спорткомплекс прэмія 14 мая ў суботу. Тут будзе ладзіцца адкрытае першынство вобласці па тэквандо. Турнір у абласным цэнтры заўсёды збірае больш за 200 удзельнікаў з краін блізкага і далёкага замежжа. І завяршыў агляд анонсам турніру па мастацкай гімнастыцы. Адкрыты чэмпіянат Віцебска стартуе 14 мая на пляцоўцы цэнтральнага спартыўнага комплексу. Дзякуй, Сергей. Ёсць адзін від спорту, пра які ты, напэўна, яшчэ ніколі не расказваў у сваім спартыўным анонсе. Вольга, я думаю, нават і не адзін. Я маю на ўвазе конны спорт. Я, напрыклад, заўсёды марыла ім займацца і цяпер разумею, што яшчэ зусім не позна. Канешне, Вольга, існуюць віды спорту, у якіх няма абмежаванняў па ўзросце. Так, напрыклад, у Новополоцку ўжо некалькі гадоў існуе незвычайны конны клуб. Верхавой яздой там займаюцца седакі, якім 80+. Урокі верхавой язды у іх узялі і нашы карэспандэнты. Ім за 60, але толькі ў гэтым узросце за спіной з'явіліся крылы, так кажуць пра сябе вершнікі з коннага клуба «Баярд». Некалькі год таму студэнткі Новополоцкага інстытута залатога ўзросту рызыкнулі паспрабаваць заняткі іпатэрапіі, і сёння іх уже нічога не можа выбіць з сядла. Только сейчас, уйдя на пенсию, открыла это хобби, и оно мне, в общем-то, дает заряд бодрости. Мало уже себя чувствуешь. Конікі ўдзельнічаюць у гарадскіх святах, выступаюць, дэманструючы ідэальную постаць і непадробны аптымізм. Нядаўна сапраўдны фурор зрабіла Юлія Цярэнціева. На мясцовым фестывалі «Краіна здароўя» 80-гадовая жанчына з вытанчанасцю праехала вярхом. Нарядили нас шляпы, такие одели, халаты, такие красивые фотографии. Много народу было, музыка гремела. Я как узнала, что вот так и так у нас там собираются в клубе сделать такой кружок, где кататься. Ой, меня запишите, я пойду сразу же. Сакрэт даўгалецця і здароўя ў сядле, сцвярджае гаспадыня коннай сядзібы Вольга Аверьянова. Медык па адукацыі, яна прыйшла на вывучанне іпатэрапіі. Кажа, верхавая язда, па сутнасці, адна з форм лячэбнай фізкультуры, толькі трэнажёр тут жывы. Идет именно оздоровительный эффект за счет усиленного кровообращения. То есть развиваются многие зоны мозга, которые кому-то не позволяли разговаривать, кому-то не позволяли ходить. И на нашем счету уже порядка 5 детей, которые у нас начали ходить. Есть и те, которые начали у нас разговаривать. Первые слова этих детей были именно клички наших животных. С пустыми руками аматары верховой езды сюды не приезжают. Обовязково привозят присмаки, але ведаюць, давер коня яблоком не купишь.
Бывает у нас с ней какие-то разногласия, непонимания. И падала я с нее, и чудила она у меня. Ну, в общем, мы с ней, конечно, команда. Добрый настрой коні дорить усім гараджанам. На Масленіцу катають дзятву на санях, удзельнічаюць у фотосесіях. Нават прапанову рукі і сэрца дапамагаюць зрабіць. Супрацоўнікі клуба кажуць, яшчэ ні адна дама не адмовіла закаханаму рыцару на кані. Віктор Праліч, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі, навіны Новополоцк. Неафіцыйны старт урбаністычнаму форуму «Прастора» далі ў Віцебску. Агульнагарадская творчая ініцыятыва запланаваная на 21 мая. Яе ідэя ў тым, каб аб'яднаць жыхароў і добраўпарадкаваць горад на аснове экалагічных прынцыпаў. Генеральным інфармацыйным партнёрам форуму стала тэлерадыёкампанія «Віцебск», і нашы карэспандэнты далучыліся да арт-праекта. Сёння супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Віцебск» змянілі звыклыя блакноты і мікрафоны на абцугі і секатары. Матэрыялам для стварэння інсталяцыі сталі галінкі і карэнне дрэў. Двор студыі ператварыўся ў сапраўдную арт-прастору, і гэта унікальны момант. Такім чынам, разам з арганізатарамі мы далі старт урбаністычнаму форуму «Прастора». Гэта не камерцыйная грамадская ініцыятыва. Далучыцца да яе могуць не толькі мастакі, дызайнеры і архітэктары, а і ўсе жадаючыя. Менавіта так Талакой і плануюць палепшыць гарадское асяроддзе, адрадзіць папулярнасць гарадскіх паркаў і павялічыць турыстычную прыцягальнасць Витебска. Форум – это место, где соберутся горожане для реализации своих творческих инициатив, проектов, идей. На форуме будет 5 площадок в формате Open Air. Одна из них – это пленэр в стиле ленд-арт «Нескучный сад». А вторая – это выставка дизайн-проектов «Эко-дизайн». Третья площадка – это образовательная площадка «Креативный город», где пройдут мастер-классы, публичные лекции, интерактивы для детей. Концертная программа и маркет городской еды «Другая еда». Стартовой пляцоўкай форуму стала тэрыторыя ТРК «Віцебск». Тут з'явілася экалагічная інсталяцыя «Абдымі дрэва» у рамках аналагічнага сусветнага праекту. Яе ідэя ў тым, што прырода ёсць і ў гарадскім асяроддзі, і яны не чужыя адзін аднаму. Діджэй радыё «Віцебск» Лера Фадеева настолькі захапілася ініцыятывай, што ледзьве не спазнілася ў FM-эфір. Меня научили плести прямым плетением виноградную лозу. Ну, вообще, это потрясающе, конечно. Ты чувствуешь себя причастным к чему-то такому очень светлому, доброму, важному. У стварэнні інсталяцыі паўдзельнічаў і клуб фларыстыкі «Анюта». Для іх такі вопыт аказаўся першым і таму асабліва запамінальным. А вось студэнтам-дызайнерам такая творчая реализация не ў навіну. Это не сложно, это во-первых, а во-вторых, ну это весело. Потому что разный материал ломается, мы смеемся, там, шутки. Ну вот, интересная работа. Урбаністычны форум «Прастора» атрымаў падтрымку віцебскага гарвыканкама. Ён пройдзе 21 мая ў парку імя Фрунзе. Паколькі генеральны інфармацыйны партнёр арт-праекта тэлерадыёкампанія «Віцебск», сачыце за навінамі ў нашым эфіры. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. А зараз важная інфармацыя для жыхароў і гасцей горада Віцебска. У панядзелак 9 мая ў Віцебску з 8 до 10 гадзін ранку будзе перакрыты рух аўтатранспарту па вуліцы Леніна на ўчастку ад плошчы Свабоды да Маскоўскага праспекта у абодвух напрамках. Грамадскі транспарт у гэты час будзе працаваць па аб'язных маршрутах. Прайсці на тэрыторыю правядзення мерапрыемстваў, а гэта плошча Перамогі, вуліцы Леніна і Калініна, можна будзе праз 8 пунктаў пропуску. Тут будзе праводзіцца асабісты дагляд грамадзян. Такія часовыя нязручнасці звязаны з урачыстасцямі, якія пройдуць на цэнтральнай плошчы горада. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» будзе весці прамую трансляцыю святкавання Дня Перамогі ў Віцебску. Мы шчыра віншуем вас са святам Перамогі. Роўна праз тыдзень у выніковай праграме «7 дзён» мы раскажам у тым ліку і пра тое, як гэта было. Сустрэнемся ў эфіры.